Белорусы, объединяйтесь. А белорусы им даже не кричат ему «пошел вон», они просто расходятся. Нации патрэбна не толькі зямля, ёй патрэбна держава. В августе как-то начало что-то мелькать, какие-то искры появились. 2020 года, а не 920. У нас зараз 1 жнівень, ўсё разумеюць. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць, сацыёлаг, былы дырэктар Інстытута сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук Геннадзь Коршунаў. Добрый дзень, спадар Геннадзь. Привет, Таня. Спадар Геннадзь, давайте вось, можа быць, пачнем з глыбіняў. Скажите, а вот все ж таки, вот як сацыёлаг вы, можа быць, падкажаце, нацыянальная ідэя ўвогуле беларусаў хоць калі-небудзь там, можа, 100 гадоў таму, 5 гадоў таму, ці колькі там, яна ўвогуле цікавіла? Зразумела. Таму што, глядзіце, само пытанне, чым ёсць нацыя, яно ўзнікае поруч са станаўленнем індустрыяльнага грамадства. Так? Звычайна кажуць, што першыя такія захады ў гэтым напрамку рабілі французы, да? Французская буржуазная рэвалюцыя, але насамрэч ўсё пачало адбывацца крыху раней, гэта Лацінская Амерыка, так? І там фактычна першыя былі пастаўленыя пытанні аб нацыянальным, аб нацыянальнай дзяржаве, аб нацыі. Французы, зразумела, давялі гэтае пытанне да такога еўрапейскага кшталту, і таму мы больш пра іх ведаем. Так? Індустрыяльнае грамадства – гэта 19 стагоддзе. У нас, таму што былі пад расійскай імперыяй, крыху пазней, але таксама ўсё было. Так? І пачынаюць усё гэта, зразумела, інтэлектуалы, філосафы, этнографы і гэтак далей. Гэта, прыгадаць можна той же самы нямецкі рамантызм. Усе, напэўна, з дзяцінства чыталі казкі братоў Грым. Гэта яно. Калі мы пачнём праводзіць паралелі, гэта бацька Богдановича, гэта Багушевіч і гэтак далей. Гэта збор, гэта такое усталяванне фундаменту. Калі ад пачатку робіцца база для разумення, хто мы ёсць, чым мы адрозныя ад іншых. А ўжо потым ідзе такая кансалідацыя мыслення і ідзе такое фармаванне, калі заўгодна, палітычнага наратыву. Як яно павінна быць. Так? Таму што класічна нацыі патрэбна не толькі зямля, ёй патрэбна дзяржава. І тут мы глядзім, што ў нас усё гэта было. Так? Гэта пачатак 20-го стагоддзя. Гэта ад нашай нівы да БНР і БССР. Тут можна далей ісці ўжо о тым, што і БССР быў вельмі цікавы праект. У тым сэнсе, што Расія давала даволі вялікую такую рамку магчымасцяў. Так? Я, напрыклад, калі ўжо ў сталым узросце пачаў так для сябе чытаць, калі паглядзіце, добрая частка дзеячоў БНР, яна вярнулася ў БССР, яны займалі далёка не апошнія пасады. Для мяне было шокам, напрыклад, што адзін з генералаў слуцкага збройнага чыну вярнуўся ў БССР і, ось запамятаваў прозвішча, здаецца, ён быў ці то адным з наркамаў, ці то з адным сябраў інбелкульта. То есть, я да чаго? Працэс самаасазнавання ішоў, ён быў не толькі інтэлектуальнага плану, ён і у інстытуцыянальным плане меў вельмі вялікія такія напрацоўкі і вельмі такі добры плён. Іншае дело, што пасля прыйшлі ўжо 30-е і гамон. А вот тут последние 2 книги, которые вот мне попадались об истории БНР и об истории пробуждения белорусов как нации, это шлях до БНР Сергея Шупы
и Чернякевич «Триумф побежденных». И обе эти книги очень грустные. Потому что, в общем, «Триумф побежденных» она так и называется. Это, в общем, такая грустная история белорусских будителей, политических активистов, которые регулярно, ежедневно выходили к белорусам и говорили им: белорусы, объединяйтесь, нам необходима своя страна со своим языком, со своей индустриализацией, со своим образованием, со своим государственным аппаратом, и у нас все получится, будем как чехи, там, это сначала было, потом будем как литовцы, ну, в смысле, у нас будет так же хорошо, как у них. И их постоянно игнорировали. То есть книга Чернякевича «Триумф побежденных» — это, в общем, о том, что люди там с 18 года по 25 год, 7 лет, жили в нищете, жили при постоянном равнодушии окружающих. Белорусы на них вообще внимания не обращали. И, в общем, так они и исчезли. То есть потом они поехали в БССР они поехали «нет хорошей жизни», потому что до этого у них там 7 лет было разочарование. Им все время говорили «нет». Шлях до БНР у Шупа, она еще более грустная, потому что там с документами все. И там просто описывается, как вот, ну, просто это вот ситуация, когда выходит белорус. Белорусы, объединяйтесь. А белорусы им даже не кричат ему «пошел вон», они просто расходятся. Их нет. Вот. И то, что вы говорите, да, вот то, что вы описываете, это у литовцев так было, у латышей так было, а у белорусов как-то по-другому оно было, потому что как бы оно как-то все равно ничего не организовывалось, не зажигалось и не выходило. Вот оно только вот как бы в августе как-то оно начало что-то мелькать, какие-то искры появились. Ну, не ў жніўні. Увогуле, вось... Мы зараз пра жнівень 20-го года. 2020 года, нават, а не 920. У нас зараз 1 жнівень, ўсё разумеюць. Глядзіце, не ведаю, ці вы спецыяльна так сказалі, ці не, што беларусаў няма. Так? Шыкоўная праца Акудовіча «Мяне няма» была. Пасля зрабілі філосафы такі зборнік, што мы ёсць. Вось гэта вельмі такая цікавая рэч. Тут можна казаць пра партызаншчыну, але мне не вельмі падабаецца гэты канцэпт, таму што партызаны гэта такая... Ладно, адкладзём. Глядзіце, мне ёсць іншы канцэпт. Лакальная сацыяльнасць. Так? Таму што... Што такое лакальная сацыяльнасць? Звычайна сацыяльнае гэта тое, што яднае людзей. Так? Гэта такая сукупнасць сэнсаў, рамак, каштоўнасцей, уяўленняў, Вось мы разумеем, што вось сусвет такі, месца такое, я такі, таму робім так. Гэта сацыяльнае. Звычайна яно вялікае. Так? І індустрыяльнае грамадства, у якім нацыянальнае робіцца, і сацыяльнае таксама, да? Яно дастаткова вялікае. І, звычайна, яно накрывае краіну. Але у нас, на нашай зямлі, здарылася так, што вось гэтае сацыяльнае, яно не было вялікім ніколі. Яно заўсёды, ну не заўсёды, 2 апошніх стагодні, дык гадалкі не хадзі, яно было дастаткова невялікае. Там можна сказаць, што таму, што войны каталіся туды-сюды, таму, што інтэлігенцыя адразу паланізавалась, пасля русіфікавалась, пасля мэтанакіравана вынішчалася, гэтак далей. Але, як той казаў, лёс склаўся так, што хрусці папалам. Разрыў паміж вялікай сацыяльнасцю і чалавекам. Чалавекі пачалі рабіць маленькую сацыяльнасць. Гэта сям'я. Ось цікавы такі досвед з пункту гледжання аналізу каштоўнасцей. Звычайна класічная сістэма, так? Ну, як мінімум еўрапейская. Канцэнтрычная сістэма, дзе ў цэнтры я, пасля сям'я, пасля там паселішча, ну і гэтак далей. У нас наадварот. У нас у цэнтры сям'я, толькі пасля я. І гэта пераварочвае ўсю сацыяльную канструкцыю сусвету. Так? Таму што не для сябе раблю, для сям'і. І гэта выварачвае, выкручвае, перабудоўвае увесь сусвет. Таму што калі ў нас глядзіць, у нас трымаюць сям'я, пасля кола там раён, горад, там, чаму няма тэрытарыяльных ніякіх такіх у нас
сукупнасці. Адно, што палешукі, і то не вельмі сильно так вылучаюцца. Так? Чаму не было яшчэ ў савецкі час? Я па вайсковай спецыяльнасці вайсковы псіхолог. І дзесьці было, ось, на жаль, тады Фейсбуку не было, нічога не было, ніколі нідзе не занатуеш. Беларусы ніколі не ядналіся па земляцкаму прынцыпу. Так? Да нядаўняга часу вось гэтая фраза «беларус, беларусу, беларус» мела сугуба негатыўны канатат. Таму што беларус заўсёды аддзельна. Да каго-то далучыцца? Так. Так ды не так. Таму што ўсё роўна атрымоўваецца, што ядро, стрыжань, ён заставаўся. Вельмі цікава ў гэтым сэнсе была папытка Прышчэпава зрабіць аграрную рэформу, калі памятаеце, гэта ў 20-х гадах. Так? Калі Расія робіць стаўку на абшчыну, гэта вялікі такі сусвет, Прышчэпаў прапаноўваў зрабіць хутарскую рэч. Вось гэта вельмі па-нашаму. Гэта лакальная, маленькая рэч. І вось у гэтых маленькіх сусветах мы і жылі. Чаму адбыўся такі выбух у жніўні, так? Таму што беларусы могуць вытрываць амаль усё, калі гэта тычыцца сабе. Але калі гэта пачынае пагражаць сям'і, тут ужо будзе выбух. І ковід зрабіў менавіта гэта. Ён дайшоў ці напрамую, ці апасродкава праз знаёмых, там, калег, суседзяў, ён дайшоў літаральна да кожнай сям'і. І таму узрушыў, узбударажыў і ўзарваў першы момант. Другі момант, тое, што вось размаўлялі пра тэлеграм-канал, пра Фейсбук, пра сацыяльныя сеткі. Да таго, да ковідную эпоху, гэтая лакальная сацыяльнасць, яна атрымала выдатны інструмент. Так? Вось гэтую лакальную камунікатыўную прастору, дзе можна знайсці сабе сябра хоць па веласіпедам, хоць па рыбалцы, хоць там па дудках аўстралійскіх абарыгенаў, каго хочаш, таго знойдзеш. Здавалася, што вось гэтая лічбавая прастора, яна яшчэ больш закукліла лакальную сацыяльнасць, так? Але насамрэч яна зрабіла і падставы для таго, каб гэтая лакальная размылася. Таму што калі прыйшоў ковід, вось гэтыя лакальныя лічбавыя прасторы, яны расшырыліся, і яны пачалі працаваць на выжыванне. Так? На самаарганізацыю, на валантэрства, на пошук грошай, на дапамогу медыкам, на дапамогу тым старым, хто дома, і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Панятак сям'і, ён таксама расшырыўся. І для мяне быў адзін з шокаў, што ў нас ёсць дыяспара. Мы ведалі, што яна ёсць, так? Што там сотні тысячы людзей раз'ехаліся па Беларусі. Але вось тое беларус, беларусу, беларус, раз'ехаліся. Дзе, хто, што, невядома. Але вось тут такая яшчэ рэч, калі кажуць пра нацыю, так, ёсць два такіх асноўных падыхода. Шыкоўнае слова прымардыялізм не вельмі падабаецца, ці эссенцыялізм, да? Калі такая нейкая пастулюецца тое, што ёсць некая такая метафізічная, амаль магічная рэч, якая яднае нацыю. Там, калі памятаеце, ёсць такая тэорыя зямлі і глебы, нешта яднае, да? Нерацыянальнае нешта. Ёсць тэорыя сацыяльнага канструктывізму. Калі нацыя – гэта сацыяльны канструкт, якімі мэтанакіравана робіцца. Гэта шыкоўна мне падабаецца, як рабілі расійскія імператары ад пачатку імператрыцы, якія зрабілі расіян як нацыю. Шыкоўна, калі там паглядзець, як чысціліся архівы, як усё гэта вельмі тэхналагічна рабілася, шыкос. У нас такога не было. І цяпер атрымоўваецца такая нейкая дзіўная рэч, што ў нас адбываецца нешта вось паміж вось гэтым сацыяльным канструяваннем і эсэнцыялізмам.
Што прымусіла усю дыаспору успомніць, што яны беларусы, і так падключыцца, што увесь сусвет ведае, што гэтыя акцыі падтрымкі ішлі па Еўропе, дык, напэўна, у кожнай краіне, так? Амерыка таксама. Ну, ладно, там, напэўна, у Южнай Амерыцы і нашых не так шмат, у Афрыцы меней, і ну, ось за Азію нешта не скажу, на вочы не пападаліся дадзеныя. Што? Нейкая магія. Нейкая вось гэтая нерацыянальная экзістэнцыяльная рэч узрушыла ўсіх. І ўсе ўспомнілі, што вось гэта адзіная вялікая беларуская сям'я. З аднаго боку. З другога боку, вось гэты сацыяльны канструктывізм, ён заўсёды іерархічны. Так? Павінны быць лідеры, ось будзіцелі, як у чэхаў, так? Павінны быць палітычныя лідеры, якія выбудоўваюць там праграму развіцця, это там дорожную мапу, там, ну і так далей. Вертыкальныя рэчы, стратэгічныя. А ў нас зараз адбываюцца выключна гарызантальныя рэчы. Так? Дзе лідеры? Нема. Хто паяўляецца? Хоп, яго адразу зараз няма. Моментальна. І прэвентыўна іх ужо няма. Усіх знялі. Але вось гэтая магутная гарызанталь, яна ўзнікла сама. Ну, без нейкіх знешніх стымулаў. І гэтая лакальнасць, якая была сямейная, яна адразу выбухнула на раёны. Пайшоў двіж. Раёны ходзяць адзін да аднаго ў госці, глядзяць, што як, бяруць нейкія мадэлі, што мастацкія, што камунікатыўныя, што яшчэ. І гэта нейкі двіж ідзе сам па сабе. Але разам. У кожнага па-свойму, але вельмі па-беларуску. Як яно робіцца? Вось гэта, вот такое пытанне. І гэта будуць вывучаць, і мы будзем самі вывучаць, і яшчэ будуць вывучаць усе. Але сутнасная рэч, што атрымоўваецца, і гэта карэнным чынам адрознівае тыя працэсы, што ідуць у нас, ад тых, што занатованы і укладзены ў існуючыя тэарэтычныя рамкі, канцэпты, канструкты тэорыі. Гэта гарызантальная рэч. І тут адназначна галоўны ўнёсак зрабіла менавіта лічбіфікацыя, менавіта вось гэтыя сеткавыя рэчы. Так? Той же самы Telegram, Facebook, не ведаю, наколькі аднакласнік, гэта таксама трэба вывучаць. Але зараз мы ў працэсе. Вывучаць дакладна нешта ў працэсе немагчыма. Таму што яно мяняецца ад тыдня к тыдню, ну, калі ўзяць тое, што было там паўгады назад. І зараз гэта, ладно, паўгады, нават тыдзень. Ну, вельмі такая бягучая рэч, вельмі дынамічная. Таму можна казаць толькі вось, ну, на такім вельмі высокам узроўні абстракцыі пра нейкія тэндэнцыі. Як яны непасрэдна будуць, што будзе на наступным тыдні, не ведае ніхто. Але такія вось вялікія тренды, ну, пра іх можна казаць. А вы как социолог ждали чего-нибудь такого? Ну, я увогуле не веру таму, хто кажа, ай, ну, гэта было так прадказальна. Нічога было не прадказальна. Таму што можна было прадказаць, што нешта расце. Так? Таму што, напрыклад, па сацыялагічным дадзеным былі вялікія колькасці людзей, которые не ведалі, як адказваць на пытанні. Дастаткова проста или стратэгічная. Будзе добра, ну, я так абстрактна кажу, будзе лепей ці хужэй, так? Вы гэтаму давяраеце ці не давяраеце? Была вялікая колькасць людзей, якая не ведала, што адказваць. Фактычна яны казалі, ідзіце лесам, мы тут, вы там, як сабе хочаце. Вось гэта лакальная рэч, яна расла. Расла колькасць тых, хто не ведаў, як адносіцца да сістэмы, да вертыкалі, да ўлады. Але тое, што будзе вось такі выбух, ну, напэўна, выбуху можна было чакаць. Так? Але ў які бок, у якіх формах, калі, што, дастаткова цяжка. А вот эти вот люди, которые не знали, как относиться к Беларуси или к чему, к государству, ну, и они, как долго это количество их растет, ну, увеличивалось? Ну, год, последние 2 года. Ну, я б сказаў, што гады 3-5. То есть, ну, условно говоря, с выборов 2015 года?
Ну, так вось я вам по датам не скажу, тому што гэта трэба глядзець. Таму што тренды длинныя, і яны ўсё роўна такія вось хвалямі ідуць. Мо з выбараў, а мо з 14-го года з украінскіх працэсаў, так? Я кажу, вось такім мета-аналізам, да, на вялікім такім узроўні глобальных тэктанічных зрухаў я не ведаю, глядзеў хто ці не глядзеў. Таму што мы былі не гатовыя. Вот я так зразумеў, што ваше меркаванне нацыя, як нацыі беларусы ўжо как бы існавалі здаўна. Зараз ідзе працэс, я не ведаю, як правильно сказаць, цэментавання гэтай нацыі, выкрышталізоўваецца яна больш такая. Але ну вот гэтыя працэсы ідуць, нейкае там можа быць узмацненне сямейнасці беларускай нацыі. Але вось яна ідзе да гэтага. А куды яна ідзе? З чым яна ідзе? Вот, так бы мовіць, нейкая ідэя на вот этом шчыце ёсць? Ну, глядзіце, вось гэта таксама слушнае пытанне. Я не ведаю на яго ці можна адказаць, таму што пытанне аб нацыянальнай ідэі гэта пытанне з мінулага. Так? Гэта пытанне індустрыяльнага грамадства. Гэта пытанне вертыкальнае. Калі патрэбен канчатковая мэта нейкая, калі ёсць сістэма задач, калі тое, што робіцца зараз, яно павінна працаваць вось на такую іерархію. І я не ўпэўнены, што вось гэтае пытанне зараз мае сэнс. У мяне ёсць такое, нават не думка, а прададчуванне, што зараз мы будуем нешта увогуле вельмі адрознае. Так? Таму што, ну, пачатку, там, як кажуць, род, пасля народ, пасля нацыя, а мы ж у розныя краіны у розным тэмпе мы пераходзім у іншы стан цывілізацыі. Так? Лічбавае грамадства. Лічбавае грамадства, інфармацыйнае грамадства, там посткапіталістычнае, ну, шмат ёсць канцэптаў, якія апісваюць ось наступную фазу, якую мы ўваходзім пасля індустрыяльнага грамадства. І ёсць такое адчуванне, што беларусы зараз робяць нешта новае. Так? Таму што нацыя была. Можна казаць пра дэканструкцыю, пра перабудову, перакадзіроўку, але гэта ўсё, напэўна, пра тое, што вось гэтая вялікая сацыяльная супольнасць, якую раней называлі нацыя, яна будзе выходзіць на нейкі новы ўзровень, будзе атрымоўваць нейкія новыя уласцівасці, якіх раней не было. Таму мне падаецца, што тое, што зараз робіцца на праспектах, тое, што зараз робіцца на ўзроўні гарызантальнай камунікацыі, тое, што зараз робіцца на ўзроўні карпаратыўных супольнасцяў, ад навукоўцаў да юрыстаў і гэтак далей, тое, што робіцца на ўзроўні камунікацыі паміж Беларусю і дыяспарай, гэта нейкім чынам зразумела, што гэта робіцца на ўзроўні беларусаў як нацыі. Агульная, вялікая такая рэч. Але што гэта, чым гэта ёсць субстанцыянальна, цяжка сказаць, таму што, мне падаецца, мы на этапах пераходу. А што будзе на наступнай ступеньцы? Цяжка сказаць, таму што беларусы былі, так? Былі свае героі, былі свае паэты, былі свае там антыгероі і так далей. Але зараз ужо ж нешта іншае. Што іншае? Цяжка сказаць. І тут казаць пра нацыянальную ідэю, можа, яна будзе ў тым, што мы будзем разумець, што мы ёсць. І мы будзем разумець тое, што зараз канструюецца, кім мы ёсць. І гэта не толькі мы разумеем, гэта ўвесь сусед разумее, феерычная веч, насамрэч, так? Але мы ёсць не толькі тут, у Беларусі. Мы ж ёсць па ўсім свеце. Так? Там ад Сіднея да адкуль заўгодна, да Парыжу і так далей.
У меня ощущение такое, если тебя перебью, что вот белорусам им вообще-то эта земля особо не нужна. Ну вот, я себе так представляю, если вот как бы вот их новация, это в том, что, ну вот сейчас я читал большую статью в Guardian о том, как белорусы за 3 дня собрали 2 миллиона фунтов на помощь белорусам, пострадавшим от действий белорусских силовиков. То есть, ну, грубо говоря, вот это вот странная, возможно, самая современная нация, которая сейчас есть на этой земле, белорусы, первое, что у них появилось, это своя параллельная система сбора налогов. И своя параллельная система оказания медицинской помощи, правовой помощи и так далее. И, в общем, она вся, как говорят, в облаке. То есть, ну, в общем, она такая электронная. И, собственно, это, если бы здесь где-то на этой планете был кусок земли, остров где-нибудь, который можно было бы купить, я думаю, белорусы бы скинулись, приобрели бы этот остров и переселились бы уже, наверное, туда. То есть, ну, в общем, грубо говоря, главной чертой вот этой штуки, которая возникает, обычные нации, они возникают как нации, которые охраняют территорию, то есть и первое, что у них там появляется, это военкомат. Да, ну, как бы вот набирают молодых людей, вооружают их, дают им военную специальность, отправляют на фронт защищать рубежи. Да, то есть как бы первые настоящие латыши – это все-таки латышские стрелки, ну, люди, которые вот стреляют. То же самое у финнов. У белорусов не появилось своего военкомата. Это, в принципе, ну, как бы они живут в 21 веке, военкомат особо и не нужен, потому что вот большая толпа молодых людей с винтовками мало чего решает. А что у них появилось? Это появился свое министерство налогообложения, которое работает на добровольных началах и работает просто в Guardian. Я читал отзывы, ну, как бы аналитику авторов Guardian о том, что вот их не было, они собрали 2 миллиона фунтов за считанные сутки. Это фантастика, это гигантские деньги. Их интересовали деньги. Это как раз вот говорит о том, что белорусская нация, это белорусы, в общем, им земля не нужна, деньги они собирают, ну, как бы налоги они собирают параллельно для своих. И на эти налоги... Это выводы англичанов, так? Ну, плюс мои. Ну, я б казав, што абсолютно наадварот. Ну, военкоматы я тут так і не увидел. Чакайце, зараз гэта мне падаецца важным. Я вельмі рэдка зараз чытаю тое, што пра беларусаў пішуць замежнікі. Я зараз пераадкрываю для сябе беларускіх філасофаў. Зусім па-іншаму яны чытаюцца, так? Той же самы Акудовіч, Абдзіраловіч, Абушенка. Але тое, што як нас бачуць замежнікі, глядзець надо. Лепей, калі яшчэ самому паездзіць па замежжу і паглядзець, як там. Так? І мне падаецца, што тут зусім прынцыпіяльна наадварот. Таму што, напэўна, менавіта беларуская зямля робіць з беларусаў нацыю. Так? Таму што калі мы будзем браць вось гэта старую гэтую тэорыю глебы і крыві, калі глядзець па крыві, хто ў нас тут толькі не быў. Нават калі бярэм толькі апошнія там 2 стагоддзя, і палякі, і рускія, і габраі, і татары, і так далей. Але ось пра тую лакальнасць. Ёсць сям'я, ёсць зямля, Беларусь. Не нацыянальнае пытанне. Беларусы – гэта не нацыянальнасць. Парадаксальная рэч. Але вось далей ідзем, так? Не рэлігія, не мова. Тут ужо Акудовіча можна шыкоўна паглядзець, якога недаразумелі ў свой час. І тут вось падыму, што казаў пра эсэнцыяльную тэорыю нацыяў, так? Калі гэта нейкая проста магічная еднасць, адчуванне яе. І тут, ну, такую не будзем лічыць за рэкламу, таму што гэта навуковае такое выданне, ёсць шыкоўная кніжка «Зразумець Беларусь». Яе напісалі 2 расійскіх даследчыка, Сергей Барысаў і Юлія Юшкова-Барысава. Калі цікава, я вам пасля на e-mail вышлю. Чым цікава? Таму што калі я пачаў яе гартаць, ну, усё роўна, думаеш, ну што расіяне могуць
про Беларусь сказаць. Чакаеш там і вось гэтых імперскіх інтэнцыяў, так, і там старэйшы брат, і гэтак усё далей. Шыкоўная рэч. Я чытаў дастаткова так, я шукаў гэтыя рэчы. Не было. Было вельмі прыемна чытаць з гэтага пункту гледжання. І былі некалькі момантаў, калі мяне пачало падкідваць. Таму што тое, што чытаў, рэзаніравала вельмі добра. Два моманта вось такіх асабліва моцных, што ли. Па-першае, гэта яны пішуць, што ў беларусаў вельмі інтымныя такія адчуванні зямлі. Я гэта зразумеў толькі калі калі мне было 30 гадоў, сказаў, што я куплю сабе лецішча, я пакруціў бы пальцам у віска, таму што я наездзіўся к адной бабулі, к другой бабулі, на бацьковае лецішча, бульбу пасадзі, абгані, выкапай, дровы, сена, во. Але пасля пашлі дзеці, вакацыі, там ўсё далей. Мы пачалі шукаць свой кавалак зямлі. Мы знайшлі. І калі бацька казаў, што на сваім лецішчы яны кожную груду зямлі сваімі рукамі перабралі там па некалькі разоў, ну, неяк так абстрактная рэч. А зараз я сам сваю частку зямлі, яна, сколькі, это 7 гадоў, напэўна. Я ўжо ўсё перабраў, і не раз. І, натуральна, калі я прыязджаю з горада туды, я выхожу, во-маё. І гэта так, як ось у гэтай кніжцы, яны рабілі аналіз на базе глыбінных інтэрв'ю з беларусамі. І адна дама пісала, говорит, калі усе разумеюць, што ездзіць на лецішча, нешта там вырошчваць, гэта эканамічна невыгодна. Ну, а слова зусім. Яна кожныя выходныя ездзіць за 200 кіложметраў. Толькі для таго, каб пусціць свае рукі ў глебу, у сваю зямлю. Это першы момант, адносна зямлі. Другі момант, вось таксама гэтыя спадары пішуць, мы за сабой гэта, можа, і не разумеем, да? Таму што мы не гэта, ну, это норма. Але сваю норму можна зразумець толькі калі бачыш, што ў іншых не так. І там гэта не норма. Там гэта па-іншаму. І тады разумееш, што вось з гэтага будуецца беларускае. Яшчэ адна рэч, якую яны кажуць, што у беларусаў вельмі цесныя сувязі са сваімі памерлымі. Так, я, напрыклад, ведаю, мяне вельмі цікавіць беларускі фальклор, так, там свае напрацоўкі ёсць. Я ведаю, што у нас дасюль святы, якія змяншаюць прастору паміж мірам жывых і мірам памерлых, іх значна больш, чым у суседзяў. Так? І у суседзяў яны, гэтыя святы, маюць рэлігійную такую падаплёку, ці нават карнавальную. У нас гэта сямейныя рэчы. Так? Тая ж самая раданіца. Здаецца, больш ні ў якой краіне яна не з'яўляецца святам на дзяржаўным узроўні. На радоніцу мы ідзем на могілкі. Дзяды, каб крыху па-іншаму склалась палітычная сітуацыя ў 90-х, яны бы таксама былі дзяржаўным святам. У дзяды памерлыя прыходзяць да нас. І ось што мяне, чаму я і вось гэты момант успомніў, калі глядзелі, Бахарэвіч на тым тыдні напісаў колькі слоў пра тое, як ён шоў на маршы міма кальварыйскіх могілак. Гэта пра тое. І таму казаць, што беларусы знімуцца і сядуць на якую выспу і там зробяць сваю Беларусь, не. Наша Беларусь тут, і, напэўна, менавіта таму яна тут, што тут наша глеба і тут нашыя дзяды. То есть Беларусь, она собрала, белорусы и в диаспоре, и здесь вместе объединились, и их объединяет земля, которую они, как вы говорите, запускали в нее землю многие. Я думаю, не сама, не кусок пяску, ну, потому что глеба у нас не вельмі урадлівая, таму мы яе так і цэнім. Адчуванне таго, што гэта наша земля. Земля и предки. А мо яна і таму наша, што там нашыя продкі. Ну, тут, разумееце, гэта такія тонкія матэрыі, што першаснае, што другаснае,
Гэта патрэбны паэты, каб яны гэта разабрались, каб яны гэта адчулі, каб яны гэта высказалі. Адпаведна ўзнікае пытанне, калі праводзіць паралелі з працэсамі, якія адбываюцца зараз, ну і пераходны перыяд да нейкай новай разумення нацыі ці да чаго мы ідзем. І ў гэты наш пераходны перыяд і для таго будучага маюць значэнне гэтыя пальцы ў сваёй зямлі і мова, гэтыя пытанні, мова, сімвалы, і далей культура, традыцыі, продкі. Гэта коды. Зразумела, таму што адчуванне яно павінна быць індывідуальныя адчуванні, яны павінны мець нейкія агульныя падзяляльныя з супольнасцю кропкі, слупы, тропы, лініі, якія дазваляюць суаднесціся. Глядзіце, калі ты нешта ведаеш, яно можа быць проста веда, абстрактная. Так? Але веда мае сэнс толькі тады, калі яна ператвараецца ў дзеянне. Дзеянне не абавязкова фізічнае. Так? Мысленне – гэта таксама дзея. І мова, сімвалы, літаратура, помнікі – гэта тое, што дапамагае адчуваць і сябе адрозна. Так? Разумець, хто ты, і сябе ў супольнасці, і супольнасць у свеце. І гэтыя сімвалы, яны паміж сабой усё гэта не проста звязваюць, гэта камунікацыя пастаянная. Таму што гэта пастаяннае пераасэнсаванне і ўключэнне сябе ў сусвет. Таму што ўсё роўна гэта будзе я, так? Хто я, пасля хто мы, большы такі круг, дзе мы, і што гэта за сусвет, у якім мы ёсць. Таму мова, сімвалы, літаратура, мастацтва – гэта інструменты, якія ўсё гэта паміж сабой звязваюць у такую вялікую сістэму быцця. І на заканчэнне ўсё ж такі, хоць і прагучала такой зараз такі сумнеў ад вас, што можа быць нацыянальная ідэя і не зусім патрэбная, можа быць і без яе складзецца, але тым не менш, ці ёсць ўсё ж такі нацыянальная ідэя у асабіста Геннадзя Коршунова, у адпаведнасці з якой ён жыве, у адпаведнасці з якой сям'ю дзяцей сваіх гадуе і якой бы хацеў падзяліцца з беларусамі? Глядзіце, я казаў крыху інакш. Я казаў, што нацыянальная ідэя у тым традыцыйным дыскурсе, які яны ёсць, дзе яна вертыкальная, стратэгічная, я выказаў сумнеў, што нацыянальная ідэя вымагае быць такой. Я казаў зараз, што яна можа быць гарызантальнай, бо яна творыцца зараз і тут. І кожны з нас зараз не толькі робіць унёсак у агульную гэтую нацыянальную ідэю, але і сам яе будуе для сябе, будуе сябе сам. І калі так зусім ужо лапідарна, міфалагічна і канкрэтна, беларусы ёсць, беларусы будуць. А ўжо кім будзем, дзе будзем і куды будзем, это ўжо наступнае пытанне. Значит, коротко, каб ўсё ж таки не пакідаць такія пакуль што месца для развагу, каб было такое, знаете, на ўзроўні французская, калі там свабода, роўнасць, братэрства, то беларусы ёсць, беларусы будуць. Во. Ну, на гэтай, можна сказаць, гераічнай ноце завершым нашу праграму. Падаруначак ад праграмы «Ідэя Х» і Еўрарадыё. Сімвал бай, крама з нацыянальным каларытам Еўрарадыё дараць вам. Бачыце, акурат такі беларусы былі з касой, ёсць пакуль што з клюшкай, а кім будуць, паглядзім. Дай Бог. Геннадзь Коршунов, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, «Ідэя Х». Працягваем фармуляваць нацыянальную ідэю.
Ідэя X на Еўрарадыё.